Мы вітаем вас у музеі народнага мастацтва і рамёстваў імя Паўла Багрыма. У нашай экспазіцыі прадстаўлены вырабы сялянскага рамяства. Яны адыгрывалі вельмі важную ролю ў жыцці беларускага насельніцтва. Без прылад, якія рабіў каваль, у паўсядзённым жыцці абысціся было проста немагчыма. Сельскагаспадарчы інвентар, завесы, клямкі на дзверы, акоўванні колаў, падкоўванні коней. Усё гэта рабіў каваль. Гэта рамяство у нас прадстаўлена на 2 экспазіцыях. У наступнай нашай экспазіцыі прадстаўлены манеты Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Манеты, як сведкі гісторыі, якія адлюстроўваюць усе вехі, праз якія прайшла наша краіна. Усе гэтыя манеты былі знойдзены ў ваколіцах вёскі Крашы. У наступнай нашай экспазіцыі прадстаўлены вырабы бандарнага рамяства. Гэта ступы, маслабойкі, ціскі, а таксама пральнік. Усе гэтыя прадметы вырабляліся з дубовых клёпак. Напрыклад, бочкі для салення агуркоў вырабляліся з дубовых клёпак. Дзякуючы гэтаму яны на доўгі час заставаліся цвёрдымі і смачнымі. Гаршкі, гляк. Яны выкарыстоўваліся для захоўвання і пераносу вадкасцей, вады, малака і нават віна. А гэта лапці, традыцыйны сялянскі абутак. Яго насілі не толькі жанчыны і мужчыны, але і дзеці на працягу ўсяго года. Верацяно, прылада для ручнога прадзення, а таксама каларод. Яны выкарыстоўваліся для механізацыі ручнога прадзення ў хатніх умовах. А гэта дубовы куфар. Ён быў падараваны жыхаркай вёскі Уласы паповай Ганны. У такім куфары дзяўчаты раней захоўвалі свой пасаг, зроблены ўласнымі рукамі. На гэтым наша экскурсія заканчваецца. Сардэчна запрашаем часцей бываць на нашай цудоўнай крошынскай зямлі і быць наведвальнікамі музея народнага мастацтва і рамёстваў імя Паўла Багрыма.